четверо в ушей у пиролеску. Жил-был один маленький, кругленький, строкатенький черно-белый клубочек. Коли он народился, усе казали: «Який ж пригожий у нас трусик!» А як что он тешился: «Ух, ух, ухти!» Его почали называть ухтиком. Але маленькие пухнатые клубочки нараджаются не только у трусов. И в той самый день на свет з'явился малый зайчик. Ён увесь час рабіў: «Ах, ах, ахці!» Яго пачалі клікаць ахцікам. Як вушастае жытло будавалі. Час мінаў, ахцік падрос, і як бывае ў зайцоў, паскакаў з роднай норкі ў белы свет. Ды юхцік ужо быў не немаўля. Таму і ён выправіўся з дому сваёй сцяжынкай. Ух! Якое хараство! Ухті! Гэта найцудоўнейшае месца для трусінай хаткі! Так! Той пералесак, на якім так спадабалася трусіку ухціку, мае два канцы. На адным канцы расце бэз, а на другім стаіць лес. І акурат туды, пад карані высокай сасны, прыскакаў зайчык ахцік. Ахці! Лепшага куточка для заячай хаткі не знойдзеш. Дзверы ўжо ёсць, добрыя дзверы. Зайчык быў вельмі умелы. І таму неўзабаве ў яго з'явіліся і сцены, каб у хатку не дзьмуў вецер, а кенца, каб глядзець на свет, і дах, каб у хатцы было суха і цёпла. Хацінка расла на вачах. Але шуму вушасты нарабіў на ўвесь лес. Адчапіся, пчолка! Не лезь! Я ведаў, што ён будзе пасаваць! Ведаў! Казаў ухцік і меў рацыю.